Прывітанне, сябры! На рагу вуліц Суворова і Толстога стаіць царква, якая разам з ратушай выклікае захапленне ў турыстаў і часцей за іншыя аб'екты фатаграфуецца на памяць. Але ўсе мы памятаем, што гэтая прыгажосць вярнулась у Віцебск зусім нядаўна, толькі ў 2009 годзе. А зараз крыху пра яе гісторыю. Дакладны час пабудовы невядомы. Хутчэй за ўсё, першая палова 15 стагоддзя. Тады царква была драўляная. Упершыню яна ўзгадваецца па 1558 годам у старажытным лістку чацвера Евангелия. Васілія і Сімеоне, мещане Віцебскі, на церковь рынковую Воскресения Христова Віцебску стоячую, року 1558 на честь і хвалу Господу Богу вечнымі часы. Назву Воскресенская рынковая царква атрымала праз рынковую плошчу, на якой яна і знаходзілася. Для таго ж у горадзе існавала яшчэ адна Воскресенская царква, таму, каб не блытацца, жыхары далі ім найменей па месцы знаходжання. Адна Заручаўская, а другая рынковая. Першую выяву храма мы можам знайсці на чарцяжы Віцебска 1664 года. Драўляны храм арыентаваны па восі ўсход-захад. Некалькі разоў царква рабілася ахвярай пажараў, але зноў яе аднаўлялі. У 1772 годзе на месцы драўлянай царквы была скончана будоўля мураванага храма ў стылі віленскага барока, які асвяцілі як уніяцкі. У народзе яго даволі часта называлі смыкаўскім, бо быў пабудаваны на грошы віцебскага купца Мікалая Смыка. Па некаторых дадзеных архітэктарам быў Глаўбіц, які пабудаваў ратушу і Сафійскі сабор у Полацку. Ужо ў 1834 храм быў перададзены праваслаўным і быў перабудаваны пад праваслаўныя каноны. У студзені 1936 года гарадскія ўлады вырашылі, што яна замінае руху гарадскога транспарта і цалкам яе зруйнавалі. Праўда, праз некалькі год знішчальнікаў абвінавацілі ў перагібах, але было ўжо позна. Толькі ў 2001 годзе пачаліся будаўнічыя працы па аднаўленні царквы. Дарэчы, праект стваралі па малюнках Юзефа Пешкі. Напэўна, шмат хто памятае, як можна было набыць цэглу і напісаць на ёй сваё імя. Нават чэргі былі. Вось так агульнымі намаганнямі ў Віцебск вярнулася гэтая прыгажосць.